І пачаў Ісус прамаўляць да іх у прыпавесцях. Чалавек заснаваў вінаграднік і загарадзіў яго плотам, і выкапаў выціскальню, і пабудаваў вежу, і наняў вінаградараў, і аддаліўся. У свой час паслаў ён слугу да вінаградараў, каб атрымаць частку сваіх пладоў з вінаградніку. Яны ж, схапіўшы яго, збілі ды адправілі пустым. І зноў выправіў да іх іншага слугу, а яны і таму разбілі галаву і зняважылі. І паслаў яшчэ аднаго, і яго забілі, і многіх іншых, адных пакалечылі, другіх пазабівалі. Дык, маючы яшчэ адзінага улюбёнага сына, паслаў яго ўрэшце, думаючы, ушануюць сына майго. Але тыя вінаградары гаварылі між сабой: «Ён спадкаемца, пойдзем заб'ем яго, і нашаю будзе спадчына». Ды схапіўшы яго, забілі і выкінулі з вінаградніку. Дык што зробіць гаспадар вінаградніку? Ён прыйдзе і заб'е вінаградараў, а вінаграднік аддасць іншым. Няўжо вы не чыталі гэтага ў пісанні? Камень, які адкінулі будаўнікі, ён стаўся галавою вугла. Ад Господа гэта сталася, і дзіўна ў вачах нашых. І намагаліся яго ўзяць, але баяліся людзей, бо ведалі, што супраць іх гаварыў гэту прыпавесць. Дык, пакінуўшы яго, адышлі. І паслалі да яго фарысеяў і ірадыянаў, каб падлавіць яго ў словах. Вось яны, падышоўшы, спыталіся ў яго: «Настаўнік, мы ведаем, што ты справядлівы і нікому не патураеш, і не глядзіш на аблічча людзей, але дарозе Божай па праўдзе навучаеш. Ці належыцца плаціць падатак Цэзару, ці не? Даваць ці не даваць?» А ён, ведаючы іх крывадушнасць, гаворыць ім: «Чаму мяне выпрабоўваеце? Прынясіце мне дынар, каб яго пабачыць». Дык прынеслі яму дынар і кажа ім: «Чый гэта адмалюнак і надпіс?» Кажуць яму: «Цэзара». Дык сказаў ім Ісус: «Што Цэзара, аддайце Цэзару, а што Божае – Богу». І дзівіліся з яго. І прыходзяць да Ісуса садукеі, якія кажуць, што няма ўваскрэсення, і пытаюцца ў яго, кажучы: «Настаўнік, Майсей напісаў нам, калі памрэ чыйсьці брат і пакіне жонку, не маючы сына, дык хай яго брат возьме яе за жонку і створыць нашчадка брату свайму». Было 7 братоў. З іх першы ажаніўся і памёр, не пакінуўшы нашчадка. І другі ўзяў яе за жонку і таксама памёр, не пакінуўшы нашчадка. Падобны і трэці. Так з ёю ажаніліся 7 братоў і не пакінулі нашчадка. Пасля ўсіх памёрла і жанчына. Дык пры ўваскрэсенні, калі ўваскрэснуць, чыёй з іх будзе яна жонкаю? Бо 7 мелі яе за жонку. Гаворыць ім Ісус: «Ці ж не таму вы памыляецеся, што не разумееце ані пісання, ані моцы Божай? Бо калі ўстануць з мёртвых, дык не будуць жаніцца, ані замуж выходзіць, але будуць, як анёлы ў небе. Пра мёртвых, што ўваскрэснуць, ці не чыталі вы ў кнізе Майсея, як Бог сказаў яму пры кусце, гаворачы: «Я Бог Абрагама, і Бог Ізаака, і Бог Якуба».
Не ёсць Бог мёртвых, але жывых. Вы моцна памыляецеся. І адзін кніжнік, які чуў іх, як спрачаліся, ды бачыў, што добра ім Ісус адказаў, падышоў да Ісуса і спытаўся ў яго, каторае прыказанне з усіх першае. Ісус адказаў: першае такое: слухай, Ізраэль, Господ Бог наш, Бог адзіны. Любі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім, усёю душой тваёй, усім розумам тваім ды ўсімі сіламі тваімі. Другое такое: любі бліжняга свайго як самога сябе. Большага за гэтыя прыказанні няма. І гаворыць яму кніжнік: добра, настаўнік, праўду ты сказаў, што ён адзіны, ды няма іншага апрача яго. І любіць яго ўсім сэрцам і ўсім розумам, ды ўсімі сіламі, ды любіць бліжняга як самога сябе, гэта больш, чым усе цэласпаленні і ахвяры. Ісус жа, бачачы, што разумна ён адказаў, сказаў яму: недалёка ты ад валадарства Божага. І ніхто ўжо болей не адважыўся яго пытацца. І навучаючы ў святыні, Ісус, адказваючы, казаў: як жа кніжнікі кажуць, што Христос ёсць сын Давіда? Сам жа Давід сказаў праз Духа Святога: сказаў Господ Господу майму: сядь праваруч мяне, аж дакуль пакладу непрыяцеляў тваіх пад ногі твае. Сам жа Давід называе яго Господам, дык як жа ён сын яго? І велізарны натоўп людзей ахвотна слухаў яго. І ў сваёй навуцы казаў Ісус: сцеражыцеся кніжнікаў, якія ахвотна ходзяць у доўгіх шатах і любяць прывітанне на рынку, і першыя лаўкі ў сінагогах, ды першыя месцы на банкетах, якія аб'ядаюць дамы ўдоў і на паказ доўга моляцца. Чакае іх строгі прысуд. І, сеўшы насупраць скарбоны, глядзеў, як людзі кідалі грошы ў скарбонку, і многія багатыя кідалі шчодра. І калі прыйшла адна убогая ўдава, то кінула 2 лепты, значыць квадрант. І, паклікаўшы сваіх вучняў, гаворыць ім: сапраўды кажу вам, гэтая убогая ўдава укінула больш, чым усе, хто кідаў у скарбонку. Бо ўсе кідалі з таго, што было ў іх у дастатку, а гэтая ў сваім недастатку ўсё, што мела, ўкінула, усё сваё ўтрыманне.